У гэтым месяцы пенсіянеры маюць магчымасць датэрмінова атрымаць сацыяльныя выплаты. З 3 жніўня выдача пенсіі ажыццяўляецца праз пошту і дастаўку, з 5 жніўня праз банкі. Спецыялісты нагадваюць, датэрміновы пералік пенсіі на банкаўскія рахункі няпростая задача, часам магчымы невялікія затрымкі. Карыстальнікі СМС-банкінгу упэўніліся, што выплаты зробленыя. Грамадзяне, якія не карыстаюцца падобнай паслугай ці не ведаюць пра яе, павінны памятаць, працэс пераліку патрабуе часу. Не стоит волноваться, через учреждение банка все деньги зачислены уже вчера и можно получать в удобное для людей время. Через отделение почтовой связи также, если кто-то не хочет получать пенсию досрочно или есть какие-то свои, не то что не хочет, а есть какие-то свои мотивы для неполучения или как-то по-другому они строят свое, ну, свое время там и так далее, то они могут получить свою дату. Выбор за пенсионером. Нагадаем, у связи с изменением бюджета прожиточного мінімуму з 1 жніўня павялічаны памеры надбавак, павышэнняў і даплат да пенсіі, а таксама сацыяльныя пенсіі.